Навіны наша справа. Прывітанне, ў эфіры Еўрарадыё, пры мікрафоне Артём Мартынович, і сёння мы абмяркоўваем магчымы знос мінскага раёна Асмолаўкі. І у нас у студыі архітэктар Ілля Яцевіч. Добрый день. Ілля, па-першае, цікава, вось якую каштоўнасць уяўляе гэты раён? То бок, можа, сапраўды варта там пабудаваць нешта новае, каб людзей больш жыло? Ну, ведаеце, што Асмалоўка гэта адзін з такіх мінскіх раёнаў, якіх даволі няшмат, гэта пасляваенная забудова. Гэта вельмі такі цэльны раён, які зараз мае ўжо нейкую сваю атмасферу. Гэта комплексна спраектаваны раён. У ім ёсць такая пэўная свая душа, калі гэта так можна сказаць. І насамрэч ён нейкую цікавасць з архітэктурнага, у тым ліку, боку ўяўляе, таму што гэта цэльны раён, спраектаваны вось пасляваенны. Адразу пасля вайны. Я так разумею, што і будавалі яго немцы тут. Ведаеце, што хутчэй